Усім прывітанне яшчэ раз. З вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук з варшаўскай студыі, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. А працягнем мы абмеркаванне і ў Беларусі і за яе межамі з эканамістам Ярославам Романчуком. Добрый дзень, Ярослав. Прывітанне, Змітрук, прывітанне, сябры. Рады вас бачыць і рады, што вы у бяспецы. А давайте ўсё ж таки вот крыху вернемся ў часе і, можа быць, не пра эканоміку, а пра жыццё. І ўсё ж таки, паколькі мы першы раз з вами размаўляем пасля вашага ад'езду з Беларусі, раскажыце, вот наколькі ўсё ж таки спантанным, нечаканым, раптоўным стала гэта рашэнне з'ехаць, і былі нейкія сігналы: Ярослав, уцякай, а то апынешся ізноўку ў месцах знаёмых? Абсолютно спонтанно, абсолютно нечакана. Ну, як нечакана, тому што да гэтага нельга ніякім чынам прыгатавацца. Ну, там на працягу 2-3 месяцаў нейкія такія, не то што сігналы былі, ну, там, за вельмі жорстка пішаш, вельмі там остра крытыкуеш, вось нешта такое было, але, ну, і кожнаму з нас такія сігналы паступаюць амаль кожны дзень. Ну, а рашэнне, калі вось гэты быў обшук і трэба было прыняць рашэнне, прымаліся ну, на працягу там паўгадзіны. Паўгадзіны, невялічкі там сумачка з неабходнымі рэчамі, і ты паехаў. Усё. Так што такога, ну, я цяпер думаю, што гэта добра было зроблена, таму што, ну, працаваць альбо прынасіць карысць радзіме, сям'і і сабе ў казематах, ну, не вельмі добрая перспектыва. Так што, ну, вось таму апынуўся ў Кіеве, і тут працягваю працу, працягваю розныя праекты, якія большасць якіх накіравана на нашу краіну, для таго, што калі будзе шанец, магчымасць, то тады гэтыя веды, гэтыя сувязі, гэты капітал можна будзе максімальна хутка выкарыставаць у нас. Вось, таму што я веру ў то, што свабода і дэмакратыя і рынок прыйдзе да нас, і тыя людзі, якія з'ехалі з нашай краіны сёння, таму што ўратавалі сваё жыццё, яны павінны менавіта гэтым займацца нематэрыяльнымі актывамі у постаці ведаў, вопыту, досведу, працы над тымі рэформамі, якія патрэбны у нашай краіне. І вось то, што Украіна таксама стаіць вось на такім іх гістарычным моманце, калі гэтая рэформа яна робіць, і пагружэнне ў гэтую тэматыку, супраца з украінскімі сябрамі менавіта і будзе забяспечваць генерацыю гэтага вопыта, які потым можна выкарыстоўваць будзе ў нашай краіне. Ну вось, пакінем за межамі нашай размовы факт таго, што зараз Ярослав Романчук, ну, плануе і, хутчэй за ўсё, будзе дапамагаць неяк там рэфармаваць украінскую эканоміку, а не ўваходзіць у штаб Святланы Ціхановскай ці там управлення Павла Латушкі. Гэта хай яны паміж сабой самі разбіраюцца. Давайте вернемся да актуальных эканамічных падзеяў. Ярослав, ну тое, што у адказ на увядзенне санкцый нам тут з экранаў тэлебачання заяўляюць, беларускага маецца на ўвазе, заяўляюць пра тое, што санкцыі не працуюць і толькі робяць нас мацней. Гэта зразумела, гэта прапаганда, і яе не варта абмяркоўваць. Але следам за імі выходзяць чыноўнікі, прадстаўнікі там розных там міністэрстваў эканомікі, там ці там прэм'ер-міністр, расказваюць пра тое, што вот як мы рванём хуткім часе у сваім развіцці эканамічным, якога дабрабыту дасягнем, планы там нават ужо развіцця эканомікі нейкі там абмяркоўваюць і нават ухваляюць. Але ці ёсць у іх падставы ўсё ж такі для такіх аптымістычных прагнозаў? Перш за ўсё, я просто скажу, каб закрыць папярэдную тэматыку, што ад Латушкі Ціхановскай ніякіх прапаноў не атрымаў. Вось таму, ну, зноў працуем для Беларусь на нашу будучыню. Што з пункту гледжання санкцый, так? Ну, от, зноў, тыя захады, тыя закідоны, якія дэманструе беларускія ўлады, гэта, ведаеце, гэта частка прапаганды. Гэта тое,
кожны там дыктатар кажа, што вось глядзіце, мы такія моцныя, супраць нас вайна, мы ў стане вайны, але мы ідзем наперад і дэманструюць, напрыклад, лічбы, паказваючы прамысловы рост на 10%, рост экспарту тавараў на 30, амаль на 40%, збалансаваны бюджэт, стабільны курс беларускага рубля, ну, добрая інфляцыя 10%, але гэта тымчасовая з'ява, якая звязана перш за ўсё з сусветным рынкам. Санкцыі на гэты момант, гэта відавочна будзе балюча, таму што калійныя ўгнаенні, нафтапрадукты, хімія, дзерваапрацоўка — гэта тое, што, мабыць, будзе ў 2022 годзе, калі будзе жорсткае сектаральнае становішча да них, але сёння, калі мы бачым, і гэта зноў іграе на руку прапагандыстам, гэтага няма. І таму, калі ўлады кажуць, ну, вось санкцыі Еўрапейскага звязу, а ў нас экспарт тавараў Еўрапейскі звяз павялічыўся ўдвая, і глядзіце, нават калі там людзі забралі з дэпазітаў $1 мільярд, але экспарт тавараў, валютная выручка прыбавіла больш за $4 мільярды, яны кажуць, ну добра, відаеце, мы такія моцныя, у нас такая добрая эканоміка. Яны блытаюць прычынна-следственныя сувязі, і ім здаецца, што калі сёння вось паўгады такі вось спрос, попыт на беларускія тавары, так будзе ў 2022 годзе, і зноў там не патрэбна будзе ні людскі капітал, ні прадпрымальніцкі капітал, ні крэдыты, ні міжнародныя арганізацыі. Просто Беларусь урване ўперад і пакажа хвост і сярэдні палец Еўрапейскаму звязу і Амерыкі. Але на самой справе, ведаеце, тыя наступствы, якія будуць у 2022 годзе, яны будуць драматычнымі для нашай краіны, таму што альтэрнатывы вось тым таварным пазіцыям, якія падпалі пад санкцыі, няма. Ну, добра, расейцы выкупяць даўгі, дадуць там крыху ў доўг, яны даюць нам атрыманне штаноў, як кажуць, але гэта не тэхналогіі, гэта не тыя рэчы, якія дазваляюць вось разлічваць на нейкія поспехі ў развіцці эканомікі. Таму ніякіх падставаў да таго, чтобы раздзяляць аптымізм беларускіх уладаў, няма. Вось, я лічу, што гэта просто для таго, каб паставіць галачку или адчытацца перед Лукашэнкам. Так і Лукашенко, які сам кажа, што у нас все, у нас такая абарона, мы такая незалежная краіна, нікога нічога не аддамо. Гэта логіка Савецкага Саюза такая самая, з жалезным занавесам мы сядзім, на ўвесь свет глядзім, і вось брэшам для таго, каб казацца такімі моцнымі. Амонаэканоміка, амонаправа ў краіне ёсць, жалезны там вось ваенны камунізм ёсць. Калі ёсць попыт на нейкія тавары, як у Савецкім Саюзе было на нафтапрадукты і нафту, ён трымаецца, калі гэтага не будзе, будзе галеча. І вось наступным годзе, гэта першае паўгоддзе 2021 года, унікальная сітуацыя. Я думаю, што тыя людзі, якія меркавалі санкцыі, яны нават не разлічвалі на тое, што тут будзе вось менавіта такі поспех у двукосці беларускай эканомікі, але зноў гэта не поспех эканамічнай палітыкі, гэта не поспех праграм дыверсіфікацыі, пра якія казаў Галоўченка, гэта, безумоўна, толькі за кошт таго, што беларуская эканоміка плыве, паднімаецца разам з глобальнай эканомікай. Калі не будзе гэтага попыта, цэны будуць іншымі і будуць забароны уведзены ў сілу, як у 2022 годзе, вось тады мы пабачым мінус, і гэты мінус будзе такі драматычны, што я нават думаю, гэтай прапаганды не хопіць для таго, каб патлумачыць, што адбываецца ў нашай эканоміцы. Так што замест таго, каб рыхтавацца вось і да дрэнных часоў, да чорных днёў, беларускі ўрад робіць распальцоўку, думаючы, што так будзе і там на ўсю шостую пяцігодку. Але падставаў навуковых, эмпірычных, звязаных з аналізам аб'ектыўным таго, што адбываецца ў нашай эканоміцы, для гэтага няма. Ну вось, да, вы ўзгадвалі гэтыя 5 мільярдаў, якія зараз нібыта маюцца такіх нечаканых прыбытку росту унутранага валавага прадукта. Ну, я так зразумеў з вашых слоў, што гэта ненадоўга.
Это уникальная ситуация, связанная с тем, что в 2020 году этого не было. Памятаю, что было там с ценами на нафту, нафтопродукты, на химичные угнаенні, на деревоапрацоўку, на металлы. А сегодня, ну, вот такой попыт на эти товары. И белорусы это продают, и тому вот такая выручка. Але мы поглядим на финансовое становище белорусской промысловости, белорусских предприемств, и вот там мы бачим, что, ну, добра 20% предприемств, которые в этих секторах працуют добра. Але хатнія гаспадарства яны па сутнасці уже не могуць крэдыты забраць, таму што грошаў не становіцца ўсё менш. Падтрымліваць тэмп узросту крэдытавання таксама да заробкаў няма з чаго, таму што, ну, добра, трэба там і на армію, трэба там на нейкія іншыя інфраструктурныя праекты, таму што дзіркі будуць у бюджэце. Таксама унутраны попыт не можа быць лакаматывам узросту. Інвестыцыі там, безумоўна, іх ніхто не ў Беларусі ў такім стане не будзе працягваць, таму што, ну, гэта стан военного камунізму, ну, некие, может быть, там арабские партнеры, сербские партнеры, ну, это де-факто гроши, я кажу, ЗАО Беларусь, яны паміж собой з одного кішэня ў другую іх перакачваюць. Але тыя прадпрыемствы, якія былі вось пакладзены, напрыклад, той Слаўкалі, Гуцырыеў акучваў альбо асвоіў амаль $2 мільярды грошаў гэта прадпрыемства. І што, калі ён пачне іх адбіваць і зарабляць, калі на ўгнаенні падпалі пад санкцыі? Не пачне. Нафтаперапрацоўка, калі зноў пачнуць санкцыі працаваць супраць нафтаперапрацоўкі, што рабіць з $4 мільярдамі, якія былі ўложаны ў гэты сектор? Зноў мы паглядзім па асноўным пазіцыям экспарту, якія таксама падпалі пад санкцыі. Ну, добра, расійскі рынок нешта возьме, расіянам мы нешта прадамо. Але зноў паглядзім, як расійская эканоміка, яна зноў, калі паглядзець у гадавым выражэнні, добра, калі ў гэтым годзе вырасце там на 2-3%, а пасля таго, як яна на працягу 10 гадоў расла менш за 1%, а у мінулым годзе -3 апусцілася. Так што тут у гэтай сістэме інстытутаў і вось такога эканамічнага укладу стагнацыя, інфляцыя, деградацыя, вось што гарантуе такі ўклад. І іншых спосабаў выйсці з гэтай крызіснай сітуацыі, акрамя палітычных рэформаў, я не бачу, таму што сёння гэта не фактор нават грошаў, капіталу, тэхналогіі, гэта фактор даверу да ўлады, гэта фактор легітымнасці, гэта фактор палітычнай свабоды і канкурэнцыі. Калі яго не будзе, тут можна нават там 5 нобелевскіх лаўрэатаў запрасіць і там 10 мільярдэраў у гэтай беларускай эканоміцы ў гэтым укладзе яны нічога не зробяць. Ярослав, як да палітыка, ўсё ж такі экс-кандыдат у прэзідэнта і сябра палітычнай партыі колькі гадоў. Все ж таки, вот мы все чакаем, что стан экономики из-за санкций, з-за такого вось кіраўніцтва, з-за вот такого абранага, менавіта такого камуністычна-сацыялістычнага шляху развіцця эканомікі, ён пагоршыцца до такой ступені, што рэжым па выніку лясне. Але і вот наши гледачы нагадваюць нам, да прыкладу, што рэжым Кастра пратрымаўся 34 гады без усялякай эканомікі. Паўночная Карэя, мы таксама ведаем гэты прыклад. І гэтак далей, гэтак далей. Все ж таки, ці можна звязваць стан эканомікі і змены палітычныя ў краіне? Ну, я не кажу, что рэжым лязне ў гэтым годзе, в наступным годзе мы кажам пра тыя тэндэнцыі, пра тыя наступствы для звычайных людзей, для прадпрымальнікаў, для бюджэтнікаў, з якімі сутыкнецца. І я далёкі ад мыслі, што вось калі заробкі ў Беларусі будуць $300, а не 500, тады вось беларусы паднімуцца. Як нават у Савецкім Саюзе нагадаю, што самым больш незадавальнення і больш агрэсіі супраць Савецкага Саюза выказвалі шахцеры, і заробкі якіх былі там у разы вышэйшыя, чым тых людзей, якія працавалі на розных там прадпрыемствах. Так што у Беларусі, калі яна згубіла амаль 1 мільён людзей актыўных выехала за ўсе гэтыя годы за межы краіны, плюс яшчэ гастарбайтары, якія паедуць вось на восень, калі не будзе яшчэ гэтых ковідных абмежаванняў, то безумоўна, каму рабіць гэту рэвалюцыю, каму вось ставіць супраціў вось супраць рэжыму, гэта вельмі такое важное пытанне.
2010 годзе, калі была вось у нас прэзідэнцкая кампанія, таксама людзі выйшлі, і потым, глядзіце, 10 гадоў назапашвалі ресурсы людскога капіталу для таго, каб адбыліся падзеі 20-го года. После 20-м годзе той каток, які праехаў па грамадскім супольнасці, ён значна больш жорсткі, агрэсіўны, кровавы, і думаць, што 22-м годзе, якім чынам, калі будзе нават мінус 5% ВУП падзення, вось будзе некая рэвалюцыя, я далёкія гэтай думкі, таму што, ну, гэта як у Кубе, так? Жорсткі рэжым, які трымаецца на спецслужбах, ён трымаў краіну вось такім стане шмат гадоў, дзесяцігоддзяў. Я меў магчымасць працаваць з кубінскімі дысідэнтамі ў Майамі, там былі такія шкаленні, трэнінгі, так, і яны мне распавядалі пра тое, што так, вось людзі незадаволены, але такая сетка рэпрэсіяў існуе ў краіне, што, ну, ведаеце, гэта вельмі складана людзям ставіць супраціў да гэтага. І з пункту гледжання беларускай вось спецыфікі, гэтыя 8 спецслужбаў, гэтыя там десяткі тысячаў людзей, якія могуць выкарыстоўваць сваю сілу, нягледзячы на закон, на суды, на ўсё, гэта, па сутнасці, краіна, якая знаходзіцца у турме, у палоне гэтай вось ЗАО Беларусь, гэтага ОМОНа права. І тут простая эканоміка не вырашае пытанне. Вырашае пытанне і вартасці, вырашае пытанне і номенклатура, якая, ну, з пункту гледжання там некіх тэндэнцыяў пачне задаваць пытанні, якія мы ставім уже апошнія 27 гадоў. І толькі вось гэта можа быць крыніца нейкіх там працэсаў у грамадскім супольнасці, у сістэме кіравання, таму што, ну, ведаеце, як бы мы там, ты ў Варшаве, я ў Киеве, там людзі есть у Вільні, нехта ў Берліне. Добра, мы робім, значит, кажам праўду для беларусаў, але наша эфектыўнасць у Беларусі была бы зусім іншай. І вось калі гэта мільён людзей не пачне актыўна працаваць з тымі там 9 мільёнамі людзей, які знаходзяцца ўнутры краіне, каб там зноў людзі дазрэлі да ідэалаў вольнай дэмакратычнай Беларусі, ну, тады нічога не будзе. Вось таму, я думаю, Лукашенко, таксама разумеючы гэта, ён вось на павестцы дня стаіць пытанне аб тым, каб забараніць сацыяльныя сеткі і ввогуле ізаляваць жалезны занавес не толькі на тавары, не толькі на там грошы, так, з грамадскую супольнасць, таксама на інфармацыю. І гэта вось вельмі небяспечны тренд ператварэння Рэспублікі Беларусь у БССР за жалезным занавесам. І зноў мы маем дачыненне з вельмі небяспечнай сітуацыяй, калі БССР будзе разам з Крамлём, а тут гэта вельмі нероўнае партнерства. Пытанне ад нашага гледача. Як вы пракаментуеце засакрэчванне аб'ёма эмісіі аблігацый банка развіцця? Як гэта адаб'ецца на эканоміцы і ці ёсць сродкі, каб ўсё ж такі аблігацыі банка развіцця перавесці ў жывыя грошы? Банк развіцця гэта толькі адна з крыніцаў фінансавання тым выдаткаў дзяржаўных прадпрыемстваў. Я думаю, што значна больш небяспечна з'яўляецца засекрэчванне інфармацыі наконт дзейнасці прамысловых прадпрыемстваў, нафтаперапрацоўкі, металаў, аўтамабілебудаўніцтва, таго, што складае на самой рэчы 35-40% беларускага экспарта. Мы нічога не ведаем пра гэта. Ввогуле трэба вельмі крытычна ставіцца да такога паказчыка, як інфляцыя. Па сутнасці, мы маем сітуацыю такога Савецкага Саюза, калі у нас няма аб'ектыўнай інфармацыі для таго, каб ацаніць стан беларускай эканомікі. Усё гэтыя лічбы, яны сёння ўжо ператвараюцца ў інструменты прапаганды, агітацыі альбо пераканання беларусаў, што ўсё добра. Вось, таму, не маючы гэтай інфармацыі, ну, што, беларускі ўрад выбраў супрацу з Міжнародным валютным фондам няма, з Еўрапейскім банкам рэканструкцыі развіцця няма, навошта ім гэту інфармацыю? Яны будуць даваць інфармацыю як па ковіду, што мы лічым патрэбным, то і трэба даваць. Так што банк развіцця, як і ўсе дзяржаўныя інструменты, якія сёння ёсць там на фінансавым рынку, гэта высокарызыковыя інструменты, звязвацца з якімі я, безумоўна, бы не параю беларусам.
Ярослаў, пытанне можа быць сённяшняга дня, не ведаю, ці паспелі вы праглядзець інфармацыю на конішняга там абмеркавання ці нарады, якую там праводзіў Лукашенко, але тым не менш вось сярод першага пунктам, якое было на абмеркаванні там у іх, гэта праекты інтэграцыйных праграм дзяржаўнай праграм саюзнай дзяржавы. Па выніку, ну, я так зразумеў з яго словаў, што ўсё ж такі беларускі бок пайшоў на нейкія саступкі у тых мапах так званых, якія датычныя мытнага і падатковага заканадаўства. От як вы гэта пракаментуеце, ці бачылі гэтую інфармацыю, ці што ад гэтага чакаць? Дрэнна чуваць, Дмітрий. Раз, два. Чуваць. Так, чую. Зараз чуеце. Так, я вярнуся да пытання. Сёння Лукашенко праводзіў нараду, дзе сярод першага пункта было абмеркаванне інтэграцыйных праграм саюзнай дзяржавы. Снапкоў там нейкую даў справаздачу, і Беларусь на саступкі па мытнаму і падатковаму заканадаўству, уніфікацыі іх. Вот якія высновы вы зрабілі з гэтых слоў Снапкова, калі чулі, чыталі іх, і чым гэта нам пагражае? Беларусі маецца на ўвазе. Глядзеў за гэтым працэсам. На самой справе Снапкоў гэта не той чалавек, які можа нешта вырашаць, ён можа нешта агучваць. Памятаеце, колькі раз нам казаў спадар Семашка наконт таго, што ўсё дамоўлена, там 95% усяго, вось толькі трэба падпісаць, там трэба узгадніць нейкія мапы. Памятаеце, што казаў Лукашенко у гэтым вялікім размове, сказаў, ну, выдаць, трэба роўныя варункі працы, тады ўсё будзе добра. Варункі роўныя працы — гэта тая рыторыка, якая у Лукашенко была апошнія там 2 гады до 20-го года, до вось верасня, до гэтых наших усіх, до нашай рэвалюцыі. І гэта прывяло да жорсткага канфлікту з Крамлём. Ён дае нейкія там справаздачы, гэта ўся інфармацыя разлічана не на Кремль, а разлічана на ўнутраную номенклатуру, на чырвоны дырэктара, для таго, каб ён верыў у то, што Лукашенко ізноў дамовіцца з Крамлём, атрымае грош, атрымае тыя варункі, якія вось ён патрабуе. Нагадаю, што і Мясніковіч, і беларускія Галоўченка, і Лукашенко, яны робяць одну рэч. Они хацелі б зацягнуць расійскія грошы у нейкія саюзныя дзяржаўныя праекты для таго, каб там беларускія вытворцы атрымалі сваё месца на гэтыя грошы. Але расіяне, яны таксама добра гэта ведаюць, яны ведаюць, як выкарыстоўваюцца гэтыя рэсурсы, і яны не хочуць аддаваць гэтага. І вось гэтая тэма Савецкага Саюза, калі ёсць такі падзел у межах адной саюзнай праграмы, ён тэарэтычна магчымы толькі тады, калі Беларусі і Расія будзе в адной дзяржаве. Калі яны будуць вось такім чынам, вось Беларусь сабе, Расія сабе, дайце нам грошы, ну, расійскі бок на гэта не пагаджаўся. Сёння, калі leverage, рэсурсы, магчымасці Лукашенко значна паменшаны ў дыялогу з Кремлем, чаму менавіта сёння Кремль павінен на гэта ісці? Кампрамісы могуць быць такімі. Напрыклад, у межах падаткавага заканадаўства Беларусь можа скажа, ну добра, мы на 20% павысім акцызы на табачныя вырабы. Ну добра, гэта будзе лепш, але трэба павышаць не на 20%, на 300%. Можа нейкія квоты, можа нейкія працэдуры. Але з пункту гледжання вось захавання кантролю за эканомікай, Лукашенко разумее, што аддаваць таможню, аддаваць падаткі для яго гэта раўназначна таму, чтобы прызнаць статус Дагестана альбо Татарстана ў межах Расійскай Федэрацыі альбо Канфедэрацыі. Таму ён будзе максімальна цягнуць, прапанаваць грошы, казаць пра абарону, казаць пра тое, што мы там будзем супраць Захада ваяваць. Але я не веру ў праект саюзная дзяржава, таму што Расія, перш за ўсё, не бачыць яго так, як бачыць Лукашенко. І зноў рыторыка не змяняецца. Лукашенко вось як бы адышоў ад гэтага крызісу, якім быў 12 месяцаў, і зноў вярнуўся да таго самага, што і было. Ён больш разлічвае на Мясніковіча, ён больш разлічвае на Галоўченка, на сваіх лабістаў, якія працягваюць падтрымліваць Лукашенка менавіта ў гэтай рыторыцы. Я думаю, што до конца года будзе не адзін яшчэ канфлікт у межах паміж Расіяй і Беларусю, а да
той інтэграцыі, якую бачыць Крэмль, не дойдзе, таму што гэта азначае, што Лукашенко павінны пагадзіцца на статус де-факто губернатара Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Ярослав, ну я уже не один раз чую про тое, что у Крамлі змянілася стаўленне да Лукашэнкі, что там Лукашэнку там не ўспрымаюць ці ўспрымаюць не так, что там ну і версіі розныя ад ажно да таго, что там вот яму поставілі умову сыходзіць і там ён ужо там спачатку пагадзіўся, зараз спрабуе упірацца і гэтак далей, гэтак далей. Версіі чуем про тое, вот розныя ўзроўні незадаволенасці Лукашэнкам Крэмля, а грошы Крэмль дае, палітычную падтрымку аказвае. Сумесныя аперацыі КДБ і ФСБ России праходзяць, і беларусаў у Москве затрымліваюць ці дэпартуюць з Москвы у Беларусь і гэтак далей. Ну так якія змены? Што, можа, мы чаго не разумеем? Я зноў кажу пра тыя рэальныя механізмы, якія існуюць паміж Беларусю і Расіяй. Гэта перш за ўсё тое, што Александр Лукашенко вельмі шмат магутных лабістаў. І яны нікуды не змяніліся, яны нікуды не дайшлі. І для них вельмі спрыяльны партнер Лукашенко, лаяльны, спрыяльны і надзейны. ВПК, санкцыёнка, нафтапрадукты, грошы, іншыя рэчы, гэта ўсё складае той патэнцыял, а плюс яшчэ камуністаў дадамо, плюс тыя, якія супраць захада, гэты вельмі магутны лабісцкі патэнцыял Лукашенко ў Москве, які захоўваецца. Тое, што там Сілуанов, міністр эканомікі, міністр фінансаў, альбо там Набіуліна, альбо там міністэрства эканомікі супраць Беларусі выступае, альбо там супраць гэтых схемаў, ну добра, гэта ведае спадар Пуцін. Спадар Пуцін не мае сёння іншага сцэнару на Беларусь, акрамя сцэнару падтрымліваць у гэтым Лукашенко, павялічваць ціск, можа быць там нейкія актывы аджымаць і не больш за таго. Тым больш Пуціна сёння радыкальна іншыя прыярытэты, як мы ведаем, і вось пакуль Пуцін не вырашыць пытанне Украіны ў свой бок, а яшчэ на падбрушу вось Расіі таксама Афганістан з'явіўся, ён пытаннем Беларусі не будзе займацца. Лукашенко сёння загнаны ў вугал, ён ніколі не будзе размаўляць з Захадам, з суседзямі па еўразвязу, таму што ну гэта вайна. Яна інфармацыйная, дыпламатычная, тут відавочна нічога не будзе. Таму, вось, как мы кажам, стаўленне радыкальна Крамля змянілася, я не бачу гэтага радыкальнага змены. Як казаў Пуцін, памятаеце, мы з Беларусю іграем доўгую. Гэта доўгая скончыцца тады, калі будзе вырашана пытанне перш за ўсё з Украіны. Яны не вырашаецца, таму ратунак Беларусі незалежнасці нашай, як не парадаксальна, сёння знаходзіцца ў Кіеве, ва Ўкраіне. І калі гэтая краіна будзе паспяхова вырашаць пытанні бяспекі і рэформаў, вось тады шанец Беларусі становіцца рэальным. А вось стаўленне да Крамля, да Лукашенко не змянілася. Памятаеце, яны там былі разгублены, калі пачалася беларуская рэвалюцыя, а потым не сабраліся і казалі, ну добра, ну Ціхановская не, Латушка не, там іншыя лідары не. Ну гэта такія заходнія, літоўскія, польскія, амерыканскія. Мы з Лукашенко працуем, таму што не ведаюць, як з гэтым фруктам працаваць, што з ім рабіць, чаго ад него чакаць. Нават гэта, я думаю, нейкія там гэта вось там езыгары, усе яны нават іграюць на гэтым полі, таму што яны ведаюць, спадзяюцца на нейкую рэакцыю. Але ён папаў у пастку. Глядзіце, 8 мільярдаў даляраў крэдытаў, 100% залежнасць па энерганосьбітам, там 50% недзе будзе экспарту ў Расію. Якую яшчэ трэба там ваенныя базы могуць быць, продаж ВПК, шэрыя кантрабандныя схемы розных тавараў. Орша, Бремінов груп, таксама аэрапорт разлічаны на расійска-беларускую супрацу вось гэтых розных людзей. Што яшчэ патрэбна? Расіі больш нічога не патрэбна. Вось, а калі будзе геапалітычнае пытанне там вырашыць, нешта зрабіць такое уже а-ля Савецкі Саюз, а-ля таму, што не будзе такой вось матрыцы, тады Лукашенко паходзіцца вельмі хутка, як кажа, за ним не заржавее. І гэта Пуцін вельмі добра разумее.
Ярослав, хацелася б яшчэ закрануць пытанне МВФ, вось гэтых рэзерваваных за Беларусю грошай 950 мільёнаў, калі не памыляюся, якія гатовы МВФ, нягледзячы ні на якія аргументы апанентаў Лукашэнкі, перадаць беларускаму рэжыму. Па-першае, вот логіка такіх дзеянняў, і па-другое, калі і перададуць, ці ўратуе гэта эканоміку? Ну, мільярд даляраў ніколі не ўратуе беларускую эканоміку, і добра гэта будзе, пайдуць на рэзервы, можа, напрыклад, добра пайдуць, калі яны на грошы на там інфраструктуру, на то, каб, напрыклад, замясціць грошы Сусветнага банку і BRD на гэта інфраструктурныя энергетычныя праекты. Але зноў, калі кажам мы пра прававы аспект, ну добра, Беларусь з'яўляецца акцыянерам Міжнароднага валютнага фонда. Вось Міжнародны валютны фонд вырашыў, кожнаму акцыянеру трэба гэты грошы знайсці. Неважно, якая ўлада, Міжнародны валютны фонд гэта не палітычная арганізацыя, не праваабарончая арганізацыя. Міжнародны валютны фонд не мае такой магчымасці прызнаваць альбо не прызнаваць урад, таму тут трэба, каб не ведаю, нейкія правовыя працэдуры, там шмат юрыстаў ёсць, ці можна ввогуле гэта аблякаваць. Але ведаеце, Міжнародны валютны фонд, Сусветны банк, яны шмат дзесяцігоддзяў працавалі з рознымі рэжымамі. І калі фармальна краіна з'яўляецца сябрам арганізацыі, яна мае права на дывідэнды. Сёння кантралюе краіну, як, напрыклад, ООН, таксама Беларусь прысутнічае, і там прысутнічае прадстаўнік Лукашэнкі. І вось, гэта такі парадак. Таму я думаю, што тут вельмі складана будзе заблакаваць гэтыя грошы, таму што вось сусветная палітычная і фінансавая сістэма так не працуюць. Але нават зноў, калі гэтыя грошы пойдуць, гэта будзе там як выкарыставана, мабыць, на рэзервы, але з пункту гледжання таго, што гэтыя грошы ўратуюць эканоміку, не. Таму я думаю, што МВФ не пойдзе на палітызацыю гэтых пытання, грошы дасць, але зноў, ці гэта дапаможа, ці гэта якім чынам паправіць сітуацыю беларускай эканомікі, не. Таму што ваенны камунізм, ён, перамольвае гэтыя грошы, гэта не будзе выкарыстоўвацца, дай бог, каб яны пашлі там на нейкія там добрыя, благародныя мэты, напрыклад, там на ахову здароўя, на дзяцей, на садкі, вось. Тады гэта добра будзе, але зноў, я бы не думаў, што гэта нейкім чынам там скампраметуе Міжнародны валютны фонд. Так што я бы не засцяроджваў увагу менавіта на гэтым пытанні, а рабіў бы іншыя рэчы, якія бы пашырылі попыт насельніцтва Беларусі на рынкавыя дэмакратычныя рэформы. Ярослав, абяцаў нашым гледачам, што гэта пытанне будзе зададзенае, таму задам, нягледзячы на тое, што падазраю, што ты яго не любіш. Итак, курс долара. Що ж такі, мы шмат кажам пра складанасці ў беларускай эканоміцы, пра інфляцыю, пра ўсё астатняе. Ну і сапраўды, пішуць сябры знаёмыя, што кошты пастаянна растуць, а долар не расце. Як? За кошт чаго і чаго чакаць? Нагадаю, што інфляцыя даляра 5%, сябры. Сусветная арганізацыя, Федэральная рэзервная сістэма, Цэнтральны банк Амерыкі надрукавала амаль там 12 трыльёнаў грошаў. Таму даляр сёння, даляр там 15 гадоў таму, гэта зусім іншыя даляры, ён слабейшы. І гэта таксама трэба ўлічваць, гэта першае. Па-другое, у нас за 6 месяцаў неадмоўная пазітыўная гандлёвая сальда. Мы экспорт павялічылі, а імпорт рос не так хутка, таму у нас зноў ёсць няма ціску з знешняга фактора. Зноў паглядзім на палітыку Нацыянальнага банка, шырокая грашовая маса за 7 месяцаў паменшылася. І нават калі мы паглядзім там, як паводзіць Нацыянальны банк, гэта вельмі тэхнакратычна, гэта правінне прафесійны падыход той сістэмы, якая далі заданне не павышаць, зрабіць некую стабільнасць, захоўваць. Яны гэта захоўваюць. Таму зноў дыктатура і ваенны камунізм, як памятаем мы нават Савецкага Саюза, шмат дзесяцігоддзяў трымаліся цэны, таму што грошаў не друкавалі, не была нейкая стабільнасць, не было свабоды, не было канкурэнтаздольнасці, але макраэканамічная стабільнасць была.
І сёння вось не так як в 2011 годзе, калі Нацыянальны банк радыкальна іншаму се паводзіў, ёсць фінансавая дысцыпліна значна большая, ёсць манетарная дысцыпліна значна большая, і толькі вось праблема ў тых там 40-50% прадпрыемстваў дзяржаўных, якія не могуць працаваць, якія назапашваюць даўгі, якія не маюць неплацяжы, якія ствараюць шмат альбо большую частку праблем беларускай эканомікі. Таму калі будзе захоўвацца вось такі баланс, то так будзе курс там 2,5, 2,6. Мы таксама думалі, што радыкальна будзе інакш, але нават ніхто, я не бачыў прагнозы там з канца мінулага года, ніхто не думаў, што беларускі экспорт будзе расці вось на 35-40%. Ніхто гэта об этом не думаў. Таму гэта такі вось пазітыўная экстэрналія, якая ёсць, яна забяспечвае адносную стабільнасць, але зноў гэта не стабільнасць, якая вынікае з добрай працы беларускай эканомікі, з добрай эканамічнай палітыкі, а з того, што ну вось такі прыток валюты. Вось, і калі гэтая валюта пачнецца там яе там выкарыстоўваць направа-налева на розныя там зноў мадэрнізацыйныя праекты, ну за год гэта ўсё будзе ператворана зноў таксічныя актывы альбо вывезена ўкраіны з краіны чыноўнікамі, якія назапашваюць грошы менавіта сябе. Таму курс можа быць 2,5, 2,6. Калі я не бачу сёння зменаў асноўнага чынніка, які можа прывесці да 3 за $1 за 3 рублі. Гэта палітыкі Нацыянальнага банку. Ён трымаецца як партызан, я не ведаю, чаму ён трымаецца. Бачым мы, што за кошт менавіта працы знешняга сектару нават і бюджэт збалансаваны органаў дзяржаўнага кіравання. Так што вось макраэканамічная стабільнасць сёння гэта той чыннік, які на баку ўлады. І колькі гэта пратрымаецца, ці колькі гэта вот здолеюць пратрымаць такі курс? Ну, глядзіце, першае, гэта зноў паводзіны Нацыянальнага банку, пакуль не зменяцца. Другое, гэта будзем глядзець за статыстыкай валютнай выручкі. Трэцяе, гэта тое, як Расія будзе ставіцца да абслугоўвання Беларусі даўгамі. Чацвёртае, гэта наколькі будзе ўрад павышаць заробкі беларусаў у адрыве ад выдайнасці працы. Вось, ну і зноў колькасць таксічных актываў у банкаўскай сістэме, таму што гэта відавочна, калі прадпрыемствы не будуць выдаваць, не будуць абслугоўваць крэдыты, гэта будзе пагаршаць стан балансаў банкаў. І вось гэтыя чыннікі ў 2021 годзе пакуль знаходзяцца ў нізкарызыковым стане. Таму вось такі курс там ну а інфляцыя, гэта мы бачым, гэта тое вось негатыў, з якім улады справіцца не могуць, таму што трэба тут больш канкурэнцыі, трэба больш вось кіраваць уже на мікраўзроўні, а тут у нас, ведаеце, такое агульнае цанавое рэгуляванне, няма канкурэнцыі, больш манаполій, нават, ведаеце, з паліцаў нашых крамаў могуць знікнуць літоўскія, польскія, еўрапейскія тавары. Ну, гэта запрашэнне ў Савецкі Саюз. Дзякуй вялікі. Ярослав Романчук, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Ну што ж, дзякуй вялікі за прагнозы, але, я так разумею, трэба рыхтавацца беларусам крыху так зацягваць паясы. Безумоўна, безумоўна. Будем зацягваць, але жыве Беларусь. Жыве вечна. Ярослав Романчук, Зміцер Лукашук.